Ай, здорава, у мяне ўсё атрымалася, і тое, што трэба. Добры вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Цёмачка, прывітанне. Ой, трэба праверыць, што будзе, калі вецер на маю канструкцыю падзьме. Прывітанне, Цёма. А калі яшчэ паставіць яе туды, ай, што-небудзь зменіцца, не? Цёмачка, Ай, на. Цёмачка. Цёма, а што ты вывучаеш? А? О, гэта ты? Ледзь сваёй дзюбай мяне не ўшчыкнуў. Прабач, калі ласка, проста ты не бачыў, што я прыйшоў, і не чуў, як я вітаюся. Боже, як і даўно ты тут стаіш? Даўно. Некалькі разоў паспеў з табой павітацца, а ты не чуеш і не чуеш. Ну, дзіўна, з маімі вушамі ўсё ў поўным парадку. Цёмачка, дак ты ж мяне яшчэ і не бачыў, а з вочкамі тваімі ўсё ў парадку. Зрок у мяне цудоўны. Проста ты вельмі ціха гаворыш і яшчэ цішэй у пакой уваходзіш. І ты мяне не заўважыў. Я быццам невідзімка. Ты сапраўды, Буслік, вельмі маленькі, такі ціхі, амаль нябачны. А вось калі ты плачаш, цябе ўсе чуюць. А можа, мне заўжды тады плакаць? Толькі не гэта! Ты ж будзеш мокры, і нам прыйдзецца ў гумовіках хадзіць, каб ногі ў лужынах слёз не намачыць. А што рабіць? Я не хачу быць невідзімкай, не хачу. Вось калі спыніш плач, падкажу, што табе рабіць. Усё, я не плачу. Не плачу, не плачу. Буду рабіць, што ты параіш. А давай, о, зробім з цябе мушкецёра. Ой, а можа, не трэба? І хто гэта ўвогуле мухацёр? Вялікая муха? Сам ты муха. Не, я пакуль маленькая птушачка Буслік. А пад маім добрым і пільным кіраўніцтвам ты можаш стаць мушкецёрам. Гэта такія прыгожыя і смелыя ахоўнікі французскага караля. Вось, я кніжку чытаў. А іх усе заўважаюць? Ну, раней заўважалі, бо не заўважыць іх было немагчыма. Яны былі і цудоўнымі коннікамі, і на шпагах біліся, і былі вялікімі моднікамі, і яшчэ яны былі вельмі добрымі сябрамі і гаварылі: адзін за ўсіх і ўсе за аднаго. Але я нічога з пералічанага не ўмею. Не баісь, у цябе ёсць я, твой лепшы сябр. Я табе дапамагу. Пойдзем. Пойдзем. Адзін за ўсіх і ўсе за аднаго. Ля-ля-ля-ля. Добры вечар, дзетачкі, мае любыя кветачкі. Ой, прывітанне. А Ёлечка, Буслік! Ой, так, я цяпер мушкецёр. Ой, Буслік, ты на шаблю не забыўся? Не, не забыўся. Вось. трымайся мяне! Буслічак, ты цяпер будзеш заўсёды са зброяй хадзіць. Так, я ж гэты мушкецёр. Ой, вядома, добрая справа, толькі зброя будзе ўсіх пужаць. Нічога, затое ўсе здалёк мяне будуць бачыць. Ой, прабач. Ой, здалёк, вядома, цябе заўважаць, а вось падысці бліжэй забаяцца. Цёма, ты навошта мне падказаў мушкецёрам быць? Я не хачу, каб мяне баяліся. Ну, ты прасіў зрабіць так, каб цябе ўсе заўважалі. Вось я табе і прапанаваў. Буслічак, касцюм мушкецёра табе да твару, але навучыся у сядле трымацца і шпагай управляцца. Да што з гэтай шпагай управляцца? Размахвай ёй і крычы, і цябе ўсе баяцца будуць. А я не хачу, каб мяне ўсе баяліся. Ну, Буслік, цябе не зразумець. Спачатку ты хочаш, каб усе цябе заўважалі, а потым ты не хочаш, каб цябе баяліся. Я Ну, ты хачу, дзіўны. я хачу, каб са мной усе віталіся, увагу звярталі, але каб мяне ніхто не баяўся. Ай, значыць, мая ідэя з прыгожым мушкецёрам табе не спадабалася? Спадабалася, але. Я прапаную, Буслічак, пакінуць гэты прыгожы касцюм да наступнага ранішніка. А каб цябе ўсе заўважалі, паспрабуй проста быць самім сабой. Гэта як? Мне, бусліку, трэба проста быць буслікам. Менавіта так. Уваходзіш у пакой, спакойна павітайся і не хвалюйся, што цябе не пачуюць. І касцюм спецыяльна не патрэбны? Лічу, што ён табе толькі будзе замінаць. Ты і з каня можаш зваліцца без трэніроўкі. А як звярнуць на сябе ўвагу, дзядуля Дабрадзей? Лепш звяртаць на сябе ўвагу сваім талентам і адукаванасцю. Ой, гэта як вы, дзядулечка, вы ўваходзіце, так цікава гаварыць, пачынаеце. І ўсе вас слухаюць і адарвацца не могуць. Не могуць. Дзякуй, даражэнькія. Мне вельмі прыемна чуць такія словы. І вы ніколі не гаворыце вельмі гучна, і голас у вас прыгожы. Вось і ты паспрабуй, буслік, а мы табе дапаможам. Дзякуй, вашы парады мне вельмі падабаюцца. А зараз давайце трошкі адпачнём і паглядзім мультфільм. Давай. Глядзім. Ну вось, а зараз, дзетачкі, мае любыя кветачкі, час чысціць зубкі і мыць тварыкі. Мы хуценька. Хуценька. Цудоўных сноў, сябры. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі.